Знову усіх вітаю, брати і сестри. Знову усім добрий день. Добрий день усім. Уже за окном конец соковика. Я протягиваю свой роверный сезон. І ось сьогодні з Божою допомогою я доїхав сюди, щоб показати вам це цікаве, може навіть унікальне місце. Унікальне, но з кроку гледження географії сразу з двох причин. Першее, это место сутоки одразу двух рек. Глядите, ось гэта рака Ніжча. І вона починається з Псковської області Росії і проходить праз увесь захід Росонського району. І ось здесь, ось тут вона утікає у раку Дриссу. Гэта место сутоки двух рек. Глядите на от які тут водовороти, як тут бурно протікає вода, бо сутыкаются и змешиваются две раки, две воды, Знішчы и Дрыссы. А яшчэ гэта месца, гэта мяжа, это пункт трох раёнаў. Вось я стою ў Расонскім раёне. Вось гэтая земля, это самый край Расонскага раёну. Калі пераплыць Дрыссу, то гэта ўжо Полацкі раён. А калі вы пераплывеце Дрыссу, ой, не Дрыссу, а Ніжчу, гэта ўжо Верхнявінскі раён. Ось так. Ось гэта самый край Расонскага раёну. Тут ужо край Верхнядвінскага раёну. А ось гэты бераг, гэта Полацкі раён. Ось такі сёння контент. Усім добрага дня.